Ну што, мы пачынаем? Усім прывітанне, мяне клічуць Даша, і сёння мы будзем рабіць тое, навошта ўвогуле гэты канал задумаўся. Ён задумваўся дзеля таго, каб гуляць у гульні і каментаваць іх па мажлівасці на беларускай мове. Увогуле мы сёння будзем гуляць у метафоры фантазію, але ён пакуль што яшчэ пампуецца, таму мы пачынаем з Хейдзеса, і таксама за гэты час тэстуем увогуле, як што працуе. Гэта, я думаю, што насамрэч яшчэ будзе самы тэставы стрым, і перад тым, як запусціць фантазію, мы зробім нейкі перапынак. Ну, паглядзім. Пакуль што Хейдзес 2, я ўжо даволі далёка ў ім прайшла. Скажем так, некаторы час пагуляла, ўсё зброя чыніла. Гульня вельмі класная, але да таго, як мы пачнем гуляць, канешне, прыйшоў з вамі павітацца пушысты кот, алелуя, пушысты кот. Пуджык, скажы ўсім прывітанне. Прывітанне. Все, цяпер мы можам пачынаць гуляць. Не ведаю, мне што-небудзь казаць, Мікалай? Мне чаго-небудзь не казаць? Ты каментуй. Что ты пытаешься зарабить? Ой. Комментуй то, что ты пытаешься зарабить. Ну, карацей, тут мы можам пайсці на паверхню, можам пайсці у ад. I was born for this. Гэта у нас хіцес. Тут зараз Not much your dad, but heard plenty about him. Shame. Might have gotten on better with him than the rest. Likes his metals and gemstones and such, as I'm to understand, so we'd have that at least. Я не ведаю, ці трэба перакладаць дзеля каго-небудзь, аб чым ён размаўляе, што ён кажа, але, ў прынцыпе, ён кажа, што ён сумуе па майму бацьку. Калі нехта не ведае, другая частка Хейдзеса пра тое, як мы згубілі нашу сям'ю і нашу бацьку, і малодшая сестра галоўнага героя першай часткі спрабуе вярнуць усіх назад. У нас ёсць класная абілка, давайте возьмем яе, і гэта нашы спешалы. І гэта зараз... Бачыце, калі гэтыя ракеты трапляюць у кагосьці, яны часам заносяць дадатковы урон. Ну што, пайшліце далей. Гэта мне не патрэбна, але што рабіць? Ведаеце, што яшчэ мне не патрэбна? Каціны хвостик у роце, але не пытае. Каціны хвост у роце патрэбен. Пауза, нешта нам трэба паправіць. Зараз будзем глядзець. Ну што, можна працягваць, да? Так, як гук, як усё там. Ты там, дарэчы, можаш зайсці, залагініцца, каб чат глядзець. Можа быць, нехта глядзіць уже відэа і хоча нешта нам сказаць. Ты глядзіш, які ты маладзец. Ці глядзіць нас хто-небудзь? Ты мяне глядзіш. Дзякуй, Мікалай, ты самы лепшы. О, Афіна да нас прыйшла. Hail. Our family has endured for eons. This shall pass, as does all else. Клёвыя абілкі, але не тое, што я хачу. Звычайна я з гэтай зброяй выбіраю іншую абілку. Ну, і яна, ў прынцыпе, самая класная. Гэта калі я дэшаюсь, я магу ігнараваць урон. З дапамогай гэтага фрукта мы пракачваем свае абілкі. І паехалі далей. Ну што, Мікалай, мяне нармальна чуваць? Ці... Як? Можа быць, трэба дасылаць ужо спасылачку людзям, каб яны казалі, ці нармальна мяне чуваць? Чуваць добра, калі ты размаўляеш з ім.
гучныя, ну можа быць на пачатку. Ну ты можаш зрабіць гульню яшчэ крыху цішэйшую, і тады будзе зусім класна. Зараз тэхнічная паўза, працягваем тэхнічныя паўзы. Але вяртаемся, і зараз у нас будзе мікрабос. This again. Я думаю, што на гэтым узроўні мы ўж даволі хутка з ім справімся. Што адбываецца? Чаму ён мяне так моцна пабіў? Ера. Life has its wretched spans every so often, so the better to Так ось, калі ў нас ёсць гера, давайте мы падумаем, што мы хацім, ці мы хацім нейкія асаблівыя білкі збіраць. А што у нас? Хто у нас быў? Ефестус. А якая білка ў іх разам? Ну, даволі добрая, Несці камбэк. Можам узяць тады... ці быў там engagement ring? Вось гэта мяне больш за ўсё бесіць, таму што нельга неяк закрепіць хутка, бо я хутка глядзець абілкі, і трэба кожны раз вось так вось у лісце іх праглядаць. Прям мне не падабаецца. Dying Wish, Rousing Reception, Bloodborne. Ага. Ну, давайте Насті камбэк зробім. Strength reborn. Так, што у нас тут? Ці ёсць што-небудзь? Ну, няхай будзе. І давайте заробім... я ж не магу зарабіць золата там. Ну, тады пайшліце далей. Я ж праклятая хаосам. Olympus, I accept this message. Гефестус, так, да, нормас. Ну, што? Зараз яшчэ раз паглядзім, што нам трэба для Брейвфейса. Grand Gold, Molten Touch, Heavy Metal, Trusty. Окей. Volcanic. Ну, давайте возьмем вось гэта. Тады і у нас ужо будзе ўсё сабрана. Гэта не хачу. Прывітанне, Харон, як твае справы? Мне вельмі падабаецца арт Харона ў гэтай частцы, і ён прям такі класны. Вельмі клясны. Класічны, клясны арт. A gift. О, рибалочка. Oh, Fishing fish. point. It's a bite. Не люблю рыбалку у этой гульні. Мне ўвесь час складана з ёй. Ну, гэта будзе простае, але, ў прынцыпе, даволі часта яна і занадта складаная для таго, што яна дае. Дзе ўвогуле? I caught a figment. Так, ну што, пойдземце. Дыдалаў молат возьмем. Яны заўжды вельмі карысныя, не ведаю. Мне заўжды падабаецца іх браць, хаця, ну, типа, калі б там была нейкая буна, нейкае благословленне, не ведаю нават, напэўна, як гэта па-беларуску правільна сказаць, то, можа быць, вы выбралі б нешта іншае, але так. Briefly gain for up to 5 consecutive hits, same for dash strike hits free time. Dash strike, I guess. Я думаю, гэта добрая штука. Так,
Ну, не тое, каб яна нам была моцна патрэбна, але пойдземце, чаму не. В прынцыпе, улічваючы, што гэты у нас такі заход, который максімальна лайтовы, без ніякіх складанасцей дадатковых і ўсяго гэтага, мы можам не вельмі моцна зганяцца на тое, каб збіраць нейкі пэўны білд, хаця гэта, напэўна, заўжды правільна. At night. Together, let us see to it that Kronos reaps all that he has sown. Что нам дае бабуля? Давайте паспрабуем яшчэ што-небудзь. Ну, да, ось, давайте возьмем гэта. А, можна было ўзяць штуку, якая б дала б мне дадатковыя хіты, але ну ладно. Так, наступны, гэта, напэўна, далей ўжо будзе босс, таму пойдземце да Харона. Посейдон нам зусім не патрэбен, але ну ладно, няхай будзе. Клан, клан, клан. Ён не вельмі любіць Гефестуса, як мы толькі што даведаліся. Ну ладно, ну ладно. Так, гэта дапаможа нам атрымоўваць менш урона. Давайте возьмем гэта. Here goes. Тан-тан-та-тан. You got here quickly. Though with haste Окей, comes more зараз capacity to зробім make паузу на mistakes. хвилиночку. Да. Ну, можешь продолжать. Мне потрібна хвилиночка. Хвіліначка, тэхнічная пауза, падчас якой мой тэхнічны спецыяліст на стрыме наладзіць нейкія штукі, якія ведае толькі ён сам. Да, я хочу у кружочек обвести тебе. Колочка мяне абвесці? Колачка, да. Ну давай, абвядзі мяне ў колачка. Пуджык, дарэчы, ляжыць прям тут на диване, на канапе, побач са мной сядзіць. І ён любіць увогуле тут ляжаць разам са мной, калі я гуляюся. Я сижу на канапе на гэтай частцы, а ён заўжды вось тут вось ляжыць. І нават калі Коля сядзіць побач са мной, гэта ўвесь час, што ён... Коля толькі устае, там, я не ведаю, гарбаткі мне зрабіць, ці ў прыбіральню схадзіць, і Пуджык адразу ўжо ляжыць на яго месцы і такі, типа, а што ты прыпёрся да мяне? Гэта маё месца? Чаму ты ўвогуле тут, чалавеча? Да, Пуджык, ты лічыш, што Коля твой spare human? Ну, што рабіць, Пуджык? Часам трэба быць добрым і да spare humana таксама. Да? Будзе. Тан-тан. О, якое цікавае пазіцыянаванне ў мяне, так, канешне, на камеры я пабачыла. Вось, што яшчэ? Я сёння записывала зноўку відосікі пра пакемонаў. У мяне зноўку сёння быў Authentic Pokemon Experience. Я записывала адразу там 4 ці 5 відосікаў на будучыню пра адчыненне бустераў дзеля тыктока, да. Я ў тыкток выкладваю відосікі з адчыненнем бустераў. І карацей, гэта Authentic Pokemon Experience не адчыніла нічога. Это заўжды так сумна нагадваць сабе, што насамрэч верагоднасць адчыніць што-небудзь класнае ў пакемонах вельмі і вельмі малая, але трэба яе сабе нагадваць, таму што я думаю, што насамрэч большая частка вось гэтых усіх стрымераў, якія стрымяць, ну, можа, якія выкладваюць запісы адчынення пакемонаў, яны дакладна выбіраюць запісы, якія яны выкладваюць, таму што, ну, насамрэч большая частка бустераў, якія ты адчыняеш, адсоткаў 70, а то і 80, у іх не будзе нічога, ну, ніякіх добрых карт, і пра гэта проста трэба памятаць, таму што
Контент робіць выгляд, нібыта карт клёвых шмат. Кожны раз, калі ты адчыняеш, ты што-небудзь клёвае дастанеш і ўвогуле, але насамрэч, ну, типа, это не так. Спадар тэхнічны спецыяліст, ці магу я працягваць гульню? Таму можаш патрэніравацца і зрабіць зорачку, я не ведаю. Я не ведаю. Ну, я магу гуляць у той час, і калі ты гэта не? Ну, тады там Гуляй. заб'е. Ну, вось падняўся. Клікала сябровак. Самых горшых монстраў з першай часткі гульні гэтыя ведьмы. Так бесят. Магчыма было. Это непраўднае. Это папраўднае? Праўднае. Не люблю гэтую частку. Яна ператварыла мяне ў казу. Ну, не ў казу, а аўцу, якою я і з'яўляюся. І это, канешне, ну, типа... Цікавая механіка, але я памятаю, калі я толькі пачала гуляць, гэта проста мяне так бесіла, таму што, насамрэч, бегчы вельмі складана ад гэтага праклёну, таму, ну, типа, прям... It's no use. Excellent. Excellent. Файна. Ну, насамрэч, яна даволі лёгкі босс. Victory. Асабліва, калі ты ўжо там на амаль 200-й ночы ўжо там. Ну, я думаю, што 100 гадзін у мяне ў Хейдзесе ў гэтым другім ужо ёсць. Я люблю гульні па тыпу Хейдзес. Насамрэч, у мяне, напэўна, і першым таксама ёсць больш за 100 гадзін. Што нам узяць? Цікавага, давайте возьмем гэтую штуку. Яна дае нам мажлівасць атрымаць другое благословленне. Не ведаю. Мікалай, паглядзіце, як правільна казаць бун на беларускай мове. Ну, цікава, давайте. А тут можна прадаць не патрэбна, але, ну, пакуль што нам патрэбна не. Beginning descent. Зараз мы патрапім на дно марское. Мы ідзем There's that rancid scent. у акіянусе, мы ідзем да нейкіх іншых вельмі класных персанажаў з грэцкай міфалогіі. Спадзяюся, яны ўсе патрапяцца нам сёння. Бачым. Толькі звычайных. Але, бачыце, мне вельмі падабаецца, канешне, дызайн. Ну, ладно, там тое, што ў гэтую гульню весела гуляць. Ладно. У гэтую гульню весела вельмі гуляць, але мне яшчэ дызайн лакацый, дызайн персанажай вельмі падабаецца. Спрабуем. І так, у нас зараз выбар, мы можам пайсці за грошамі, ці мы можам пайсці выбіраць аднаго з двух багоў. Ну, пойдзем за дадатковымі. Ой, у яго такі смешны акцэнт, у яго это просто вось нейкі сапраўдны брытанскі мужычок. І вось мы атрымалі дадатковую кошт нашага сувенірчыка. Але Гера не здаволена намі. Яна нас будзе дапамагаць нашым ворагам на некаторы час. Вось гэтыя, бачыце, расходзяцца, гэта Гера дапамагае нашым ворагам. Увогуле, канешне, гэта прыкольна, але вельмі дзіўна, калі ты ідзеш там ратаваць Алімп, а богі Алімпа гуляюць супраць табе, таму што ты
вибрав одну буну, а не іншу. Ну, коротше, We're royalty, Дивно. my dear. We ought behave with a more regal bearing, yes? Bridal Claw вельмі класная, але я не паспею яе змяніць. То будзе гераічным. Як мы... Осім, давайте. Fit for a queen. О, ну ось зараз де і зараз є. І, може бути, ви на фоні чуєте співи, слухайте їх уважливо. Кожному з уровнем, які ми будемо проходити, воно буде все громче і громче. Доволі добре. Давайте возьмем. Героично. Давайте сюди сходимо. Буде веселей. Це мікробос, який, я пам'ятаю, на початку гульні так само часом мене так уже бісив, машина, але зараз усе простіше. Out with you, servant. Можем взять эту штуку. Да, давайте. Это у нас будет билд, яким у нас будет вельми мат хитов. Или хитов нам, здається, треба брати. О, Nemesis, my dear friend. Just couldn't even hit me. Wasn't fair. How about you make it up to them? Яна хоче, Do it. щоб я її ударила вельми моцно, вельми хутко, і тому за 10 секунд треба нанести їй 1000 урона, і я зробила. Enough? Ось вона заплатила мені гроші, а тепер вона буде спробувати скрасти. Ні, не у Океанусі вона не спробує скрасти мою. Бо на інших уровнях вона може збігти у той вихід, у який ти сам хочеш вийти, не дати тобі можливості отримати ресурси, які ти хочеш. Сюди ми не пойдемо. Stay where you are. Excellent. Worth it to unseal another path. Come on out. It's something, all right. You should have stayed in shadow. Человек з мема про now you bilingual, потому что я уже не памятаю часом словы не только ни на русской, ни на белорусской, ни на английской, ни на французской, просто я не памятаю. Chaos seeks me. Пойдем до Chaos. Мне вельми подобається Chaos Realm. Place.
Дайн Chaos хаоса мне, напэўна, больш падабаўся у першай частцы. By the will of Таксама chaos. прикольна, цікавая ідэя таго, што ён рознаму. Ладно, яго не паказалі, таму не буду распавядаць. Так, вельмі класная гэта, але мне не патрэбен Death Defiance. Death Defiance — гэта магчымасць, калі ты адзін раз памёр, адрадзіцца занова на гэтым жа месцы проста з паловай хітоў. Ён мне не патрэбны, бо ў мяне стаіць зараз спецыяльная карта, дзякуючы якой я наношу больш урона, калі ў мяне няма гэтай Death Defiance. Давайте паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Менш хітоў, Inferno Bomb. Давайте паспрабуем менш хітоў. Almighty chaos. О, рыб. Here, fishy. Hooked one. Толькі хацела сказаць, што зноў простая рыбалка і Hey, a frugally. што, напэўна, хутка ў нас там будзе босс, таму пойдзем да Харона. Lord Charon. Я не ведаю, ці ёсць там хто-небудзь на сцэне, ці няма, таму што мой тэхнічны спецыяліст некуды сышоў, але калі вы ёсць, прывітанне. Deal more damage and 50 larger. Such strength. Пойдзем на канцэрт. На канцэрт цудоўнай групы. Oh, don't take this personally, Сила. lady, but we kinda gotta drown our fans. Яны, канечне, вельмі класныя. Красьте. Потолки покрасьте. Толи покрасьте. Пофарбуйте, калі ласка, да? Ты у мяне толькі ці хто-небудзь яшчэ там ёсць. Мартин, прывітанне! Мы с тобой не стэлефанаваліся. Да, я узгадала. Мне вельмі падабаецца ў гэтым у сірэнах тое, што калі ты забіваеш адну з іх трое, ты адну з іх забіваеш, і музычны ряд, якая гуляе гэтая сірэна, прападае з песні, і гэта прям, да. О, метафор дапампаваўся. Зараз мы перахапілі кіраванне. Як добра, што Мікалай пачысціў топ, бо ўсе бы пабачылі класны завален. 20. Людзі бачаць, што працуе. Отключу. Можа быць, таму што
на клавіатурі. Зараз беремо роди і. У метафоры я так само хотела гулять с джойстика, тому... будешь Знову було бачно, да? Ой, пробачте. Є! Режим. Пакуль у нас перапынак. Як називається мой? Гуляємо гульні. Може бути, треба назвати його як-небудь по-нормальному? Відео у 2 слова. Відео і гульні, да? Да. Я думаю, що треба назвати, уже зрештою наш стрім про метафор фантазію, і ось гэта ўсё. Калі ласка, зрабіце нормальное описание і дайте спасылку, дашліце спасылку мне ў Telegram. Мы зараз зробім перапыначак на 5 хвіліначак і пачнем гуляць. Добра?